На шосты дзень Лукашенко спыніў маўчанне адносна арышту Нікальса Мадура, санкцыянаванага амерыканскім прэзідэнтам Дональдам Трампам. Пры гэтым ва неўласцівай для сябе манеры Лукашенко акуратна падбіраў словы ў дачыненні амерыканскага лідара. Лукашенко, калі на так званым усебеларускім народным сходзе выступаў, ён прагаварыўся, што прапанаваў калійны актыў, не трынежын, вось гэта прадпрыемства амерыканцам. І я думаю, што магчыма гэты інтарэс таксама прысутнічае. І вось у такім разе мне здаецца, што Лукашенко тут цяпер пасля таго, як ён убачыў, што з Трампам лепей не жартаваць, то напэўна ён будзе болей згаворлівы і ў пытанні вызвалення палітычных зняволеных, і гэта плюс. Магчыма, не так ужо ён будзе марудна таргавацца, калі прыедзе Коул, там спецпасланнік у Мінск, то хутчэй яны дамовяцца з Лукашенкам, каб выйшла вялікая група палітычных зняволеных.